Толькі за апошнія 2 гады спецыялісты выявілі 16 выпадкаў раку шчытападобнай залозы на ранніх стадыях. Эфектыўнасць гомельскіх практык прызнана ва ўсім свеце. За час існавання цэнтра па дапамогу звярталіся грамадзяне з 53 краін. Это учреждение – это конгломерат науки и практики. Здесь проводятся как научные исследования и разработки, которые направлены на совершенствование оказания медицинской помощи. Также это учреждение занимается вопросами обеспечения специализированной высокотехнологичной медицинской помощи пострадавшему населению. На базе цэнтра праходзіць міжнародная навукова-практычная канферэнцыя «Сучасныя праблемы радыяцыйнай медыцыны ад навукі да практыкі», якая аб'яднала больш за 200 удзельнікаў. Напярэдадні 40-й гадавіны аварыі на Чарнобыльскай АЭС у абмеркаванні актуальных пытанняў уключыліся ўрачы, навукоўцы, эксперты з Беларусі, Расіі, Кітая. Галоўная мэта сустрэчы – абмен назапашаным вопытам на стыку радыяцыйнай і клінічнай медыцыны, радыяцыйнай экалогіі, эпідэміялогіі і радыёбіялогіі.